Василь? Алло. Прывітанне. Адзін з самых лепшых вакзалаў Еўропы, які быў пабудаваны і адкрыты ў 1905 годзе. Год унікальны, год рэвалюцыі, год, калі Алайза Пашкевіч стала сапраўднай зоркай нашай паэзіі, і год, калі ў Бельгіі з'явіўся такі цуд архітэктуры, як гэты вакзал. Падпісвайцеся на падкаст «Літаратурны вір», будзьце з намі, і ўсё будзе як мае быць.